Лятучы універсітэт прадстаўляе уводзіную філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Мінулым разам мы распачалі новы заход на разважанні, увялі такі панятак, як інстытут філасофіі. То бок мы пачалі разбірацца з тым, як выбудоўваецца мысленне ўжо не проста як набор элементаў ці пэўнай практыкі, а тое, што транслюецца, тое, што пераходзіць ад аднаго часу да іншага і нейкім чынам убудавана ў грамадства, у іншыя сацыяльныя інстытуты. І вось у гэтай размове вы адсочвалі розніцу паміж інстытутам філасофіі ці інстытутам мыслення у старажытных грэкаў і сучасным распавядалі пра старажытных грэкаў і казалі пра тое, што ні на дошцы, ні ў ідэальным плане, ні ў індывідуальнасці і ў рэчаіснасці не было, напрыклад, такіх паняткаў, як дзейнасць, як сумленне і як Бог. Ну так, і гэта былі тры аб'екты, якія мы з вами паклалі ў ідэальны план. Але мы толькі дадалі да нашага з вами ідэальнага плану, з якім мы працуем, яшчэ тры аб'екты: сумленне, дзейнасць і Бог, а яны дадаліся да таго, што ў нас там ужо было. Давайте мы пералічым, што мы зараз маем для нашай філасофскай размовы, з чым мы працуем. Мы вылучым толькі найбольш грунтоўныя аб'екты, якія ляжаць непасрэдна ў ідэальным плане. Вылучым тыя інструменты, з якімі мы ўжо знаёмыя, якія ў нас ёсць для таго, каб працаваць з гэтымі аб'ектамі менавіта ў ідэальным плане. Вызначымся з тым, хто ёсць той, хто працуе з гэтымі аб'ектамі, карыстаючыся гэтымі інструментамі, і ці адзін ён працуе, ці у нейкай камандзе актараў, якія нешта там робяць разам з ім, з гэтым ідэальным планам. Гэта мы зараз будзем зноў пра старажытную Грэцыю казаць і пра інстытут філасофіі ў старажытнай Грэцыі. Ну, бачыце, это ўжо не Грэцыя, даўно не Грэцыя, бо тое, што мы апошнімі размовамі закраналі як інстытут філасофіі, то ён ужо існуе у нейкай іншай палітычнай сітуацыі. Гэта сітуацыя старажытна-рымскай імперіі, у якую ўваходзілі і Паўночная Афрыка, і Італія, і Галія, часткова нават Брытанія. Ну і тое, што нельга ніяк абмінуць, гэта Блізкі ўсход, ну і ў першую чаргу, напэўна, Іўдэя. Вось. Без гэтага зразумець функцыянаванне вось гэтага інстытуту філасофіі, напэўна, будзе немагчыма. І тут ёсць такая хіба трохі ў гісторыі філасофіі, то пераемнасць, транслітыўныя нейкія сувязі філасофіі разглядаюцца ў межах адной культуры, адной мовы, і толькі тады, калі ёсць відавочныя перакрыжаванні культураў, толькі тады кранаюць вось гэтыя сітуацыі ўзаемадзеяння і ўзаемнага ўплыву культуры на культуру. Вось зараз, пераходзячы да больш дэталёвага і грунтоўнага абмеркавання мыслення, нам трэба будзе абавязкова зачапіць гэтыя перакрыжаванні, ўзаемныя ўплывы культуры. Бо сярэднявечча, безумоўна, з'яўляецца нашчадкам антычнай цывілізацыі, старажытна-грэцкай філасофіі, але не толькі, і можа быць у значнай большай ступені іўдэйскай культуры і іудахрысціянства. Тады да інвентарызацыі таго, што мы маем. Ну, давайте пералічым. Вось адны з першых аб'ектаў, якія мы паклалі ў наш ідэальны план, гэта былі тры: пазітыўная веда, правда і ісціна. Мы ж нікуды ад іх не падзенемся, правда? І калі мы ўжо ўзгадвалі школы сакратычныя, у прыватнасці я ўзгадваў Эпікура і эпікурэйства, то Эпікур прысвяціў досыць шмат увагі менавіта ісціне, пошуку ісціны і вызначэння ісціны. Пры гэтым тое, што мы называлі праўдай, звязваючы гэта з парэзіяй, самого Эпікура не вельмі цікавіла. У той жа час, скажем, для стоікаў тое, што мы
называем правдой, было больш істотна, а істина была хутчэй рэлятывісткай такой адноснай. Таму веда, правда і істина у нас ужо там ляжаць. А там ляжаць таксама абагульнёныя аб'екты, якія звязаныя з падзелам, таксама тройственным падзелам філасофіі, якую мы ўзгадвалі ў сакратычных школах. Гэта фізіка, этыка і логіка. І ў гэтым сэнсе, калі логіку мы можам, дзякуючы Арыстоцелю, пакласці ў інструментарый, набор інструментаў перад ідэальным планам, на якім ляжаць нашы аб'екты, з якімі мы працуем, то адначасова у логікі ёсць свой аб'ект, той самы логос, розум. Таму у нас на дошцы ляжаць таксама прырода, фізіка, так, фізіс. Ляжыць чалавек з яго быццём, пакуль мы не разводзім это пазней, быццё і экзістэнцыю. І там ляжыць розум. Розум як асобная рэч, асобны аб'ект, не такі, як прырода, і не такі, як чалавек і чалавечае існаванне. Што яшчэ ў нас там ляжала на дошцы? Ляжалі аказіянальныя ці акцыдэнцыі аб'ектныя. Гэта арытэя, гэта першапачаткі розныя, матэрыяльныя, там і так далей. Тое, чаго мы можам пазбавіцца, бо яны ўкладаюцца або элементамі ў прыроду, або ў чалавека і яго быццё, або ў розум. І інструмент, якімі мы карысталіся для таго, каб разглядаць вось гэты аб'ект. І веду, і праўду, і ісціну, і прыроду, і чалавека, і так далей. Гэтымі інструментамі найперш з'яўляліся тыя, што мы пералічвалі як запазычаны першымі філосафамі грэцкімі з старажытна-грэцкага тэатру. Гэта раздзяленне на пазіцыі. Гэта адмова ад прадвызначанасці і варыятыўнасць рэчаў у іх дынамічным існаванні, у іх дынамічным быцці. Гэта рэфлексія, я назваў тады гэта рэфлексіяй, але самі грэкі хутчэй пазначалі як эпахэ, часткова іншымі катэгорыямі гэта апісвалі. Акрамя гэтага, гэта паняцце аналітыка арыстотелеўская ляжыць у нашым інструментарыі, і там жа ж ляжыць топіка або катэгорыі, якімі мы падыходзім да гэтых аб'ектаў. То бок, мы можам сказаць, што старажытна-грэцкая філасофія у яе працяглым існаванні назапасіла для нас вельмі і вельмі шмат усяго, з чым можна працаваць. І гэтыя аб'екты, гэтыя інструменты, яны настолькі багаты набор, што нават для сённяшніх філосафаў 21-го стагоддзя, не кажучы ўжо пра 20-е, 19-е, 18-е стагоддзя, дастатковыя бываюць, каб яны толькі гэтымі займаліся. Але мы яшчэ павінны ўзгадаць, акрамя аб'ектаў, якія ляжаць у ідэальным плане, акрамя інструментарія, якім можа кожны карыстацца, бо яны, так скажам, агульнага карыстання, ёсць яшчэ уласцівасці, нейкія індывідуальнасці, якая карыстаецца гэтымі інструментамі для працы з гэтымі аб'ектамі, і не толькі уласцівасці, а нейкая субстанцыя, сутнасць таго, чым з'яўляецца гэта індывідуальнасць. І тут мы можам сказаць, вярнуцца яшчэ раней да нашых размоваў, калі мы казалі пра тое, што філасофія па вялікаму рахунку гэта размова. Размова з дысцыплінаваным, грунтоўным разважаннем пра гэта ўсё. То бок, стоячы перад дошкаю, якую мы называем ідэальным планам, розныя індывідуальнасці могуць тымі самымі інструментамі, якімі яны ўжо валодаюць, карыстацца па-рознаму. І вось гэта розніца у тым, што розныя суб'екты, розныя актары, розныя індывідуальнасці, стоячы перад ідэальным планам, маючы амаль аднолькавы набор інструментаў, робяць нешта рознае, патрабуе ўвядзення катэгорыі падыход. І мы гэтыя падыходы можам адносіць да таго, што самі грэкі клалі ці вызначалі у топе этыкі. Бо падыходы гэта не прырода, гэта не фізіка. Падыходы гэта нават не логіка, бо там ёсць фіксаваны набор інструментаў. А этыка хутчэй месціць у сябе гэтыя падыходы, бо яна трактуе пра правільнае і добрае жыццё, як жыць. І з тымі самымі аб'ектамі, якія ляжаць у ідэальным плане,
мы можем обыходиться по-рознаму. Мы можем их ламаць, аналізуючы, разбіраць на часткі. Можем складаць з іх розныя канструкцыі. Можем іх пераўтвараць, мяняць іхнюю сутнасць нейкім чынам. Можем з імі гуляць, а можем іх проста разглядаць. І таму нам трэба будзе трохі вярнуцца да Платона, які, там яго нашчадкі, паслядоўнікі і так далей, разглядаў этычныя пытанні праз прызму годнага жыцця. А як жыць годна? І вось Платон выдзяляў две катэгорыі. Яны нам спатрэбяцца. Гэта катэгорыя практыкі і паэзіі, ці праксісы і паэзіі. І вось гэтая катэгорыя практыкі не вельмі, можа быць, сталася прадметам разгляду старажытнагрэцкімі філосафамі, але яны так ці інакш трактавалі, тлумачылі гэтую практыку. І годным жыццём яны лічылі назіранне. Назіранне, а не тое, што мы сёння называем практыкай. То бок, нешта рабіць з гэтымі аб'ектамі, пераўтвараць іх. Назіраць лічылася больш годным, чым штосьці рабіць рукамі. Платон не вельмі годнае жыццё, называючы гэта паэзіяй. Ён не вельмі добра ставіўся да абстракцыі. Платон лічыў, што вартым з'яўляецца увасабленне таго, што напрацавалі філосафы у жыццё людзей. Таму для філосафа практыкай была, напрыклад, палітыка, вайна, нават рэлігійныя абряды, там, служэнні і так далей. А вось спрэчкі пустыя, нейкае мастацтва і нават рамесная нейкая дзейнасць, чаму гэта было не вельмі вартым. А больш познія філосафы ўвогуле лічылі любую ручную дзейнасць не вартай філосафа. Філосаф павінен сядзець і з вежы з слановай косці назіраць гэтыя аб'екты. І той самы Эпікур, як мы ўжо казалі, лічыў негодным, не вартым займацца грамадскімі справамі, палітычным жыццём, кіраваннем дзяржавай і так далей. Вось весці прыватнае жыццё і назіраць чыстыя ідэі, вось гэта тое, што годнае для філосафа. Вось мінулым разам мне была вельмі важная думка, якую вы выказалі пра тое, што нягледзячы на тое, што ідэальны план і інструменты, якія ёсць, імі можна па-рознаму карыстацца. То бок гэта нейкая асобная ад чалавека, ад філосафа прастора, дасяжная, в прынцыпе, розным людзям. Тым не менш, тое, што ляжыць у ідэальным плане, з чым працуюць і як працуюць, можа наўпрост уплываць як на індывідуальнасці, паводзіны, этыку тых, хто гэта робіць, і на ўвесь інстытут філасофіі, нават да таго, што ён можа быць схлопнуты. Вось вы тады казалі, што адсутнасць пэўных катэгорыяў такім чынам выбудавала існаванне гэтых сапратычных школаў, што нарэшце яны проста вымерлі. Так, вымерлі і самі школы, і скончылася тая цывілізацыя, якая была асяродкам, ствараючым магчымасці і умовы для іх існавання. Гэтыя філасофскія школы зніклі разам з цывілізацыяй і культурай, якая іх спарадзіла. То бок я звяртаю ўвагу на вось гэтую звязку паміж тым, што існуе ў ідэальным плане і інструментамі, і рэчаіснасцю, у якой жывуць, працуюць самі філосафы, якая, напэўна, уплывае і на іх, і яны на яе ўплываюць. То бок гэта не асобны нейкі свет ідэяў, з якімі працуюць, але і вось грамадства і гэтак далей. Конечно. Таму я і навярнуўся зноў да Платона з яго уяўленнем пра годнае жыццё і практыку по увасабленні ці уцелаўлення ідэю. І сам Платон лічыў годным, і ўсе астатнія філосафы, яны таксама лічаць гэта годным. В гэтым сэнсе філосаф, яго праца, гэта не толькі вось тое, што ён робіць з аб'ектамі ў ідэальным плане, а і тое, што ён робіць з сабой. Як ён стварае сябе. І в гэтым сэнсе ён стварае таксама патэрны, шаблоны, метады для і набыцця філасофіі ці практычнай філасофіі, то бок адукацыі і ў шырокім сэнсе стварэння культуры і соцыуму. Калі мы кажам пра адукацыю, мы маем на ўвазе асобнага
вучня у адным выпадку, і гэта адзін бок адукацыі, і другі бок адукацыі гэта фармаванне, выхаванне, пакалення людзей, цэлых пакаленняў людзей. І вось калі мы кажам пра рэдукцыю, заняпад філасофскіх школаў, то гэты заняпад тычыцца не аднаго кагосьці, асобнага філосафа, а цэлага пакалення, школы выміраюць, то бок ужо не з'яўляюцца людзі, якія могуць працягнуць і развіць той падыход, які ўласцівы той ці іншай школе філасофскай. І ў гэтым сэнсе, калі мы кажам пра індывідуальнасць, то індывідуальнасць мае два аспекты такіх сваіх. Індывідуальнасць як асобны чалавек, асоба, не падобная на іншых, унікальная, в этом сенсе не просто актор, а аўтар. І мы кажам пра індывідуальнасць тых ці іншых школаў філасофскіх. Яны індывідуальныя, са сваім падыходам унікальным, і гэта калектыўная ўжо індывідуальнасць. В этом сенсе мы наварочваемся да вось гэтай іпастасі калектыўнага мыслення, калектыўнага, якое задаецца ўзаемадзеяннем розных асобных індывідуальнасцяў у нейкім асобным індывідуальным падыходзе. І сам падыход задаецца тымі самымі чыннікамі, а менавіта тым, як разумеюцца ідэальныя аб'екты, якія ляжаць у ідэальным плане, тым наборам інструментарія, якім яны валодаюць, і самімі гэтымі людзьмі, якія ствараюць індывідуальную, асобную, унікальную філасофскую школу ці плынь мыслення. Тады вернемся да інвентарызацыі, якая у нас была. Мы прагаварылі, што было ў ідэальным плане, якія былі інструменты. Штосьці яшчэ нам трэба дадаць, што мы мелі? Пакуль хопіць, мы можам узгадваць это яшчэ па ходу, бо ў працэсе разгляду і разважання можа мяняцца вартасць рэчаў, вартасць аб'екту. Адны аб'екты будуць больш вартымі, другія менш вартымі, і гэта не назаўсёды, так бы мовіць, а на патрэбу той задачы, якую мы вырашаем на гэтым этапе разважання. І калі мы ўжо казалі пра годнае, вартае жыццё, то трэба ўзгадаць такую рэч, якая не была катэгарызавана, а напэўна, ні Арыстоцелем, ні іншымі філосафамі старажытнай Грэцыі, гэта каштоўнасць. Бо калі мы казалі, што вось Платон пастуляваў, сфармаваў вось гэтую катэгорыю ідэальнага плана, то бок тую прастору, у якой існуюць аб'екты, рэчы ў сваёй існасці, то мы казалі, што там ёсць і ідэальныя аб'екты, і ідэалы. А ёсць яшчэ катэгорыя, якая з'явілася значна пазней, ці пра якую сталі казаць значна пазней, у прыватнасці на ёй засяродзілі сваю ўвагу неакантэанцы 19 стагоддзя. Это каштоўнасці, і з'явілася асобная філасофская дысцыпліна ў межах філасофіі, аксіалогія, якая займаецца каштоўнасцямі. У грэкаў аксіалогіі не было, але ж гэта не значыць, што не было каштоўнасці. І вось сярод тых аб'ектаў, якія ляжаць у ідэальным плане, адны з'яўляюцца больш каштоўнымі, другія менш каштоўнымі. І ўвогуле мы можам іх разглядаць не толькі ў іх субстанцыі, што яны па прыродзе сваёй ёсць, але і ў тым, чым яны ёсць для нас, наколькі яны каштоўныя для нас. Для кагосьці можа быць больш каштоўнай прырода, а для кагосьці больш каштоўным з'яўляецца розум. Для кагосьці больш каштоўным з'яўляецца форма, а для кагосьці змест. Вось час ад часу на дошцы працы філосафа ў ідэальным плане з'яўляюцца аб'екты, якія набываюць неверагодную каштоўнасць для людзей гэтага часу, для філосафаў у тым ліку. І падыходнасць таксама задаецца тым, як самі філосафы пазначаюць сваю функцыю, місію і прызначэнне, што яны робяць. І вось давайте тады вернемся да розных пакаленняў, розных этапаў філосафаў і разважаем пра тое, а як яны самі вызначалі сваю місію, пакліканне, прызначэнне і функцыю.
И я бы сказал, что по мере деградации ці выраджэння філасофскіх школ у старажытнай Грэцыі адныя аб'екты, адныя ідэалы гублялі сваю каштоўнасць, у другіх аб'ектаў была гіпертрафіраваная пэўная каштоўнасць, а новы час і спалучэнне культураў дадало ў ідэальны план аб'екты, якія раптам набылі велізарную каштоўнасць і без якіх ужо немагчыма было рухацца далей. І вось навошта нам было праводзіць гэтую інвентарызацыю і пералічваць, што ў нас ёсць у ідэальным плане, што ў інструментарыі і якія якасці ў індывідуальнасці, хто такая сама па сабе гэта індывідуальнасць. Менавіта для таго, каб, паглядзеўшы на гэта, мы маглі праранжыраваць гэта ўсё па каштоўнасцях. Пачаць можна з некаштоўнага, неістотнага, скажем, меркавання, дадзеныя пачуццю, тое, што мы назіраем. Амаль усе грэцкія філосафы лічылі некаштоўным. А каштоўным з'яўлялася пасціжэнне нейкае, назіранне сутнасці рэчаў, якая схаваная за гэтым бачаным. І вось тут вельмі важна зноў, пазначыўшы каштоўнасць і некаштоўнасць нейкіх рэчаў у ідэальным плане, пазначыць, якімі інструментамі мы да гэтага. Вось калі мы кажам, што каштоўным з'яўляецца сутнасць рэчаў, як мы спасцігаем гэтую сутнасць. І тут скептыцызм ці радыкальнае сумненне зноў становіцца для нас актуальным, і трэба пра яго ўзгадаць. Тое, што, напрыклад, кажа традыцыйная паэзія. Усе грэкі у сваёй адукацыі вывучаюць Гамера, Іліаду, Адысею і ведаюць класічныя тэксты. Вось тое, што паведамляе Гамер, гэта варта гэтаму давяряць. Напрыклад, Гамер у сваёй Іліадзе распавядае пра розных багоў. Зеўс, Афіна, Апалон, там іншыя богі неяк штосьці робяць. Ці можам мы давяряць сведчанню Гамера і лічыць, што тое, што ён нам распавядае пра гэта, з'яўляецца праўдай, ісцінай і ведай. Звычайна філасофію пазначаюць як тое, што супрацьстаяла вось гэтым рэлігійным, міфалагічным басням пра багоў. Філасофія пазбаўлялася ад гэтай наіўнай веры. А веры не было. Гэта была веда сапраўды, гэта была веда, якая прыпісвалася меркаванню Гамера, і старажытнагрэцкія філосафы, а нават не толькі філосафы, не верылі, і вядома адзін з афарызмаў пра тое, што всех багоў прыдумалі Гамер з Гесіодам сумесна. То бок грэкі аддавалі сабе справаздачу ў тым, што гэта толькі меркаванне пра багоў, а не сутнасць гэтых рэчаў. А тым не менш сутнасць з'яўляецца каштоўнасцю. Як дайсці да гэтай сутнасці? І тут можна нагадаць пра тое, што досыць рана, яшчэ да паўстання Рымскай імперіі, грэкі эпохі элінізму, то бок пасля заваявання Александра Македонскага, сутыкнуліся з усходнімі цывілізацыямі, і месцам іх сутыкнення быў Егіпет, ну і новы горад, які паўстаў у Егіпце, Александрія. У Александрыі жылі як нашчадкі егіпцянаў, так і была вялікая габрэйская дыяспара, і там же ж абаснаваліся, каланізавалі гэту Александрыю старажытныя грэкі, якія прыйшлі з Александром туды. І вось там паўстаў такі кацёл, у якім варыліся вось гэтыя цывілізацыі, адна на другую ўплывалі. І старажытна-грэцкія богі з пантэону, які прыдумаў Гамер з Гесіодам, былі для іх проста меркаваннем аднаго з дзіўных там паэтаў. А старажытныя габрэі прынеслі ім зусім іншае уяўленне пра Бога і паклалі гэта ўяўленне ў ідэальны план. І вось калі гэта здарылася, то той Бог, пра якога казалі габрэі, іудзеі, а з ім немагчыма было абыходзіцца так, як з багамі старажытных грэкаў. Ён чагосьці патрабаваў. Гэта быў не проста стваральнік прыроды, свету і так далей. Ён меў дачыненне да людзей. Ён патрабаваў чагосьці ад людзей, і людзі павінны былі на гэта адказваць. Адказваючы
яны павінны былі неяк пераглядаць сваё жыццё, стаўленне да свету і так далей. І вось гэты ідэальны аб'ект Бога, які з'явіўся раптам у ідэальным плане, які стварылі грэцкія філосафы, памяняў усё. І калі грекі разумелі, што праз сутнасць рэчы можна даведацца або праз мімезіс Платона, або праз даследаванне сутнасці рэчаў, або праз правільнае разважанне, якое пабудаваў у сваёй аналітыцы Арыстоцель, то спасціжэнне вось гэтага Бога Габрыэля, які з'явіўся ў іх у ідэальным плане, яно патрабавала іншага падыходу, іншых стасункаў. І там з'яўляецца такая катэгорія, як вера. У грэцкіх багоў не трэба было верыць. І катэгорыі веры ў старажытнай грэцкай філасофіі таксама не было ў тым сэнсе, як мы яе ведаем з хрысціянства. Ну так, слово такое было, з'ява такая была, але яна тычылася такіх рэчаў. Ці вартая веры правда, якую там у акце Парысіі гаворыць нейкі блазан на народным сходзе і так далей. А вось тая вера, якая прадугледжвае існаванне Бога, якога немагчыма пабачыць вачыма, які не ўступае ў непасрэднае дзеянне з табой праз там рытуал, пэўныя містэріі і так далей, тут высветлілася, што ў грэкаў недастаткова інструментаў пазнання. І недастаткова аналітыкі, недастаткова сузірання гэтага, назірання, недастаткова практыкі і нават паэзіі. Бо в адрозненні ад Іліады ці паэмаў Гесіода, в якіх распавядаецца пра багоў, у Гесіода была адпаведная паэма «Тэаганія» або «Паходжанне багоў». Гэта былі аўтарскія тэксты. А вось стары запавет, Тора габрэйская, гэта было тваренне боскае, зусім іншай прыроды. І з ім немагчыма было абыходзіцца так, як з аўтарскімі творамі саміх грэкаў. Патрэбна было з гэтым разбірацца. І таму трэба ўзгадаць, ужо разглядаючы далейшае развіццё філасофіі, трэба ўзгадаць працу элінізаваных іўдэяў. У прыватнасці тут з'яўляецца фігура Філона Александрійскага, вельмі лёсавызначальная для далейшай філасофіі. Што адбываецца з уключэннем Філона Александрійскага іўдэя арыстакратычнага паходжання з царскай сям'і. І вось Філон пачынае тлумачыць стары запавет на грэцкай мове для грэкаў, сам будучы вельмі адукаваным у старажытна-грэцкай філасофіі, будучы сам схільным да школы неаплатанізму, платонаўскай акадэміі, і спалучаць вось гэтую традыцыю старажытнага эпасу ці там выкладання сутнасці боскай улады старога запавету, спалучыць з усім інструментарыем і ідэальнымі аб'ектамі грэцкай філасофіі. Ну ж, вось гэта падзея, калі выкарыстанне грэцкай філасофіі для вытлумачэння старога запавету іўдэяў адбылося, гэта быў такі пераломны момент, які з аднаго боку паказаў недасканаласць, дэфіцыты, напрацаваныя ў філасофскіх школах старажытнай Грэцыі, і змену каштоўнасці. Калі тое, што было назапашана ў ідэальным плане старажытна-грэцкімі філосафамі, памянялася не па сутнасці сваёй, а па каштоўнасным прынцыпам. І тады у ідэальным плане спачатку, а потым і ў інструментарыі з'яўляюцца такія аб'екты, як вера, як воля, як узаемадзеянне, не проста стасункі двух суб'ектаў, як это было ў міфах старажытнай Грэцыі. Скажам, Бог з'яўляецца сярод людзей, нешта робіць, стварае там нейкія падзеі, камусьці спрыяе ў дзейнасці, кагосьці карае і так далей. А калі Бог патрабуе зусім іншых паводзінаў і з'яўляецца хутчэй этычным прынцыпам жыцця, чым суб'ектам, з якім можна ўступіць у пэўныя стасункі, патаргавацца там. І тут, разважаючы пра гэты кардынальны пералом у еўрапейскім мысленні,
еўрапейскім, які мы выводзім з старажытнай Грэцыі і сутыкаючыся з іўдэйскай традыцыяй, вельмі цяжка далей рухацца лінейна. Тут ужо ідзе разгалінаванае разважанне патрэбна, калі мы разводзім пэўныя лініі і зводзім іх у адну. Вось тут я нагадаю, зноў вярнуся да старажытна-грэцкага тэатру, прыватнасці да трагедыі «Царь Эдип» ці там «Тиран». Эдип, в якім таксама прысутнічае боская воля, якая кіруе лёсам Эдипа, але непасрэдна кантакта з суб'ектам гэтай волі у Эдипа няма. І лёс, рок, наканаванне Эдипова, яно мае такую ірацыянальную прыроду, якую немагчыма зразумець, нават не трэба разумець. Яна проста кладзецца на жыццё чалавека. І сам чалавек, якім бы бунтарём ён не быў, як бы ён не імкнуўся супраціўляцца гэтаму року, гэтаму наканаванню, ні на што не здольны. Нават калі Эдип даведваецца пра тое, што яму наканавана, і імкнецца пазбегнуць гэтага, ён нічога не можа зрабіць, бо гэта не суб'ектная воля. А вось у чым дзіўнасць іўдэйскага бога, якога прынеслі ў ідэальны план аўтары перакладу на грэцкую мову старога запавету, Септуагінта, і асабліва Філон Александрійскі. Яны прынеслі і паклалі ў ідэальны план суб'ектнага бога, з якім немагчыма дамаўляцца так, як дамаўляліся, напрыклад, грэцкія цары з Афінаю ці гандляваліся з імі і так далей. З аднаго боку, з другого боку, гэта рацыянальны бог. У яго ёсць воля, у яго ёсць патрабаванне да чалавека, каб у яго быў адказ у чалавека на гэтую волю, то бок сумленне. І гэта цалкам памяняла ўсе ўяўленні і пра тое, чаго вартыя аб'екты ў ідэальным плане, і інструментарый працы, ну і саму індывідуальнасць, якая з гэтым зусім працуе. Сапраўды, ведь разам з гэтым суб'ектным богам, з воляй акрэсленай, так, побач з ім з'явіўся чалавек з сваёй воляй, якая, ў прынцыпе, можа уступаць у пэўныя стасункі, ну, і ці супраціўляцца, напрыклад, волі таго самага бога. І гэта абсалютна іншы чалавек, які паўстае ў пэўным сэнсе як суб'ект, вось той суб'ект, якога мы ведаем як еўрапейскага суб'екта. Ну, то бок чалавек, індывідуальнасць, які насуперак боскаму штосьці вырашае, і гэтыя іх стасункі далей разгортваюць гісторыю чалавечага роду. Так, і тут ужо не толькі з'яўляецца боская воля, а з'яўляецца пакліканне. Замест вось ірацыянальнага року лёс чалавечы пачынае трактавацца праз пакліканне. А навошта гэты чалавек Богу і навошта Бог гэтаму чалавеку? Зноў жа, у пакліканні, у адрозненні ад рока, там ёсць неабходнасць пачуць і адказаць на гэтае пакліканне. І там з'яўляецца вось зноў у інструментарыі неабходнасць у такіх рэчах, як разуменне і вытлумачэнне. І я тады зноў вяртаюся да нашай першай размовы, дзе я казаў, што адна справа, што я, як філосаф, разумею, да чаго я даходжу у сваіх разважаннях, у сваім мысленні і так далей, і што я магу патлумачыць. Гэта зусім розныя рэчы. Патлумачыць і разумець не супадаюць паміж сабой. Ні па змесце, ні па форме, ні па функцыях там і так далей. І тут, вось я узгадаў пра Філона Александрійскага, варта з ім і скончыць у гэтым месцы, бо ўсё ж такі у Філона Бог вельмі нагадваў платонаўскага бога, ці бога неаплатонікаў. Ён быў усё яшчэ без суб'екта. Ён усё яшчэ быў нейкай касмічнай сілаю, якая валодала, ёй уласцівы былі функцыі деміурга, стваральніка. А, уласна кажучы, вось Бог, які патрабуе чалавека уступіць з ім у кантакт, гэта ўжо Бог новага запавету, які быў незнаёмы Філону, які з'явіўся пазней, і пазнейшыя хрысціянскія тэолагі ці дзеячы распаўсюджання хрысціянства, якія адносяцца да такога этапу хрысціянства, як апалагетыка. Яны таксама былі вельмі адукаваныя у грэцкай філасофіі, яны добра ведалі грэцкую філасофію, і яны ведалі стары і новы запавет. Нават не заўсёды новы запавет у кананізаванай форме,
Гэта яшчэ былі апокрыфы ці распаведы амаль вусныя, ці там тэксты кшталту лістоў Паўла і іншых апосталаў. І вось тут абавязкова трэба ўзгадаць такога дзеяча эпохі апалагетыкі, як Тертуліан. І я не буду пераказваць ужо тое, што там Тертуліан казаў тэалогіі, як ён спалучаў здабыткі грэцкай філасофіі з хрысціянскай тэалогіяй. Я нагадаю толькі адну рэч. Тертуліан пазначыў функцыю філасофіі. І гэта сталася, напэўна, лёсавызначальным для далейшай філасофіі. Тертуліан сказаў, што функцыя філасофіі не даследаванне, а тлумачэнне. Сам Філон Александрійскі, які пачаў, ён тлумачыў для грекаў, адукаваных грекаў, ведаючых здабыткі філасофіі, тлумачыў тое, што ён разумеў з старога запавету. А Тертуліан, скончваючы, так скажем, этап апалагетыкі, фармуляваў это менавіта як функцыю філасофіі. Філасофія павінна тлумачыць, а не даследаваць. Грекі і старажытнагрэцкія школы, пачынаючы з Сакрата і далей, яны на пачатку не разлічалі гэтых рэчаў даследавання і тлумачэння, а вось потым на доўгія гады, на доўгія часы даследавання выпала з філасофскага інструментарія і былі забытыя цэлы шэраг тых навыкаў, формаў працы з ідэальным планам, якія сёння з нашай мадэрнізацыі сённяшніх часоў мы можам разглядаць як даследаванні старажытных грекаў. Там усё тое, што грекі назапашвалі як пазітыўную веду і так ці інакш спалучалі гэта з ісцінай. Тертуліан не забароніў, ён не мог забараніць, бо ён нават каталіцкай царквой не прызнаецца святым там, і так далей. Ён паў на працягу свайго жыцця ў ересь, монтанізму. Но тым не менш ён сфармуляваў вось гэтую функцыю філасофіі. І філасофія перапыніла на доўгія стагоддзі даследаванні. Яна стала займацца тэкстамі і вытлумачэннем тэкстаў. І вось вяртаючыся на нашы першыя размовы, зноў жа, калі я казаў пра разуменне і тлумачэнне, то разуменне на пэўны час перастала цікавіць філосафаў. А вось вытлумачэнне, наадварот, атрымала досыць вялікае развіццё. Скажам, ужо Філон Александрійскі парадзіў традыцыю экзагетыкі, вытлумачэння святога пісьма. І гэтае вытлумачэнне патрабавала разгалінавання на алегарычнае, апафатычнае, катафатычнае там і так далей. Гэта ўсё былі інструментаріі філосафаў, якія вельмі спатрэбіліся інстытуту філасофіі часоў схаластыкі. І вось калі мы можам пазначаць у гісторыі уздымы і падзенні, думкі, мысленне чалавечага, напружанне гэтага мыслення, то мы можам сказаць, што вось першыя дзеячы сакратычных школаў пасля класічнага перыяду Сакрата, Платона, Арыстотеля, гэта была вышыня такая, дасягнутая чалавецтвам у мысленні. То наступная вышыня была дасягнута ўжо ў сярэднявечнай схаластыцы. І каб гэтая вышыня была дасягнута, напэўна, трэба зразумець, то ім было забаронена даследаванне і, наадварот, адкрыты дзверы ў вытлумачэнні. Герменэўтыку, экзагетыку і вось такія галіны. Яны займаліся пераважна адным аб'ектам, Богом. А вось вытлумачэнне усяго таго, што яны ведалі пра Бога. Я не кажу зараз, што гэта ісціна там ці штосьці яшчэ, гэта не так істотна зараз, але яны шмат пра гэта ведалі. І вось яны займаліся вытлумачэннем гэтай веды. А яна супярэчлівая, яна вельмі дзіўная, гэтая веда. Яны маглі спасылацца на веру, як крыніцу гэтай веды, на тэксты, якія выкладалі яе. І вось яны гэта і вытлумачалі, займаліся вытлумачэннем гэтага. І тады было дасягнута зноў новая вяршыня чалавечага мыслення. Праўда, пасля гэтага зноў наступіў рэгрэс і будзе патрэбна зноў разбірацца з тым, а што з'явілася яшчэ і што прывяло там да новага ўздыму, да новага развіцця чалавечага мыслення.